Вітаю, дарагія гледачы! У папярэднім відэа я распавядаў пра перавагі Менску з пункту гледжання урбаністыкі і гарадскога планавання. Сёння жа мы пагаварым пра 5 яго вялікіх мінусаў з майго суб'ектыўнага пункту гледжання. Але перед пачаткам не забудзьцеся падпісацца на канал і націснуць на званочак, каб нічога не прапусціць. Пачынаем! У Менску большая колькасць плошчы гандлёвых цэнтраў на чалавека ў параўнанні з еўрапейскімі гарадамі. Чаму так сталася? Няўжо ў менчакоў большая пакупальная здольнасць за жыхароў Парыжу? На жаль, не. Уся справа ў тым, што еўрапейскія сталіцы маюць па вялікаму рахунку квартальную забудову, і на рынку гандлёвай нерухомасці заўсёды ёсць першыя паверхі дамоў на вуліцах. Гэта не толькі дапамагае канцэпцыі 15-хвіліннага пешага доступу да большасці патрэбаў чалавека, а і напоўняе горад жыццём. У сітуацыі з Менскам, дзе большасць забудовы гэта мікрараёны, у якіх цяжка стварыць гандлёвыя вуліцы, і калі б гэта праблема была датычна толькі савецкага часу, то ок. Але што далей гандлёвыя цэнтры стаюць адзіным месцам прыцягнення гараджан. Гэта пагана. Новыя раёны таксама не правакуюць шпацыр горада. Сітуацыя, калі ў 2/3 выпадкаў моладзь ідзе праводзіць час у будынку, які павязан па большасці са спажываннем, дае далёка ідучыя негатыўныя наступствы. А як лічыце вы? Пішыце каментары, а я агучу наступны мінус беларускай сталіцы. Менск – сусветная сталіца падземных пераходаў. Іх часам будуюць яшчэ да асноўных аб'ектаў у раёне. Чаму гэта пагана? Як мінімум таму, што для ровараў ці маламабільных людзей амаль не існуе альтэрнатывы, акрамя ось гэтага вельмі унікальнага рашэння, якое інакш як здзекам над людзьмі я назваць не магу. Рашэнне праблемы дублявання звычайнымі пераходамі, асабліва там, дзе гэта дазваляюць светлафорныя фазы. Але ў Менску хутчэй нададуць 10 лішніх секунд аўтамабілям, ніж зробяць горад зручным для большасці жыхароў. Праблем дадае то, што ў нашай краіне забаронены рух раварыстаў па дарогах. Нагадваю, што светавая практыка наадварот забараняе рух тратуарамі. І кожныя 200-500 метраў раварысты вымушаны цягаць свае транспартныя сродкі па сходах. Некаторыя кажуць, маўляў, пераходы – гэта укрыццё на выпадак вайсковай агрэсіі. Але гэта не метро з належнай да таго інфраструктурай, і укрыццё з іх, мякка скажам, не найлепшае. Няхай бы заняліся сапраўднай праграмай будаўніцтва грамадзянскай абароны, як ужо даўно робяць фіны. Відэа пра гэта ёсць у апісанні да роліку. Ніж інвеставаць столькі грашэй і бетону ў нероўныя ўмовы для жыхароў нашай сталіцы. На жаль, жыхары сталіцы не маюць кантроля над будаўніцтвам тых ці іншых аб'ектаў у горадзе. І калі для кагосьці існуюць агульныя правілы, як датрыманне генеральнага плану ці нормаў будаўніцтва, то дзеля сваіх можна знесці автавакзал, скасаваць усе нарматывы будаўніцтва, надаючы лепшае месца ў горадзе, пад ператварэнне іх на суцэльны архітэктурны жах. Дом Чыжа – непаразумення на месцы музея Другой сусветнай вайны. Комплекс Даўгабуд-Кемпінскі, праз які мы вылецелі заяўкі на ЮНЕСКО, вежа Газпрому, бясконцыя жахі ад сербскіх братоў. Усё гэта вырашалася не гарадскімі камісіямі ці з абмеркаваннем грамадскасці, а чалавекам, што яго прозвішча я б пажадаў сцёрці за сваёй памяці. Якраз пра гэта наступны велічэзны мінус нашага гораду. Вата часам піша, маўляў, я ўцягваю палітычныя працэсы ў тэму урбаністыкі. Але насамрэч менавіта на іх планеце палітыкі-аўтакраты прымаюць непасрэдны ўдзел у планаванні гарадоў, што вельмі пагана. У дэмакратычных грамадствах гарадская ўлада абіраецца асобна ад дзяржаўнай, што дае жыхарам больш адказнасці і правоў над сваімі гарадамі. Ну не можа прэзідэнт краіны у такой сістэме шахтаваць мэра сталіцы, даючы наказы, дзе, што і ў якім стылі будаваць. А наши, как кроты, ковыряются под землей, вроде бы хорошо, вот президент приехал, открыли, надо быстрее, в 2 раза. Зачем я тебе то лесу покупал? Пятачки есть лесные, чтобы это были парковые зоны, где-то добавят, может быть, чего-то. Но там же людям надо и куда-то выйти, и отдохнуть. Сделали на Цыганском отдохнуть. Пускай делают метро, но уже не под землей, а поверху. И это они пусть строят.
Метрополитеновцы хорошие они ребята, но делают медленно. А ось у дыктатурах зазвычай сталіцам не шансуе. Палац народаў і калізія з метро ў Бухарэсце. Палац камунізма ў Сталіна, гасцініца ў Пхеньяне, вялікія таму сведкі. Як правіла, паўторваюся, як правіла, дыктатары не маюць мастацкай ці архітэктурнай адукацыі. Таму такое ручное кіраванне не толькі выглядае смешна, але і трагічна, бо ўсё, да чаго кранаецца наш аматар акардэёну, ператворваецца на крынж у Кубе. Музей бесхустоўшчыны, які пабудуюць бліжэйшым часам, яркі прадстаўнік падобнага сораму. Гэтая праблема пачала з'яўляцца пасля наказу Хрушчова напрыканцы 50-х гадоў, які забараніў не толькі сталінскія архітэктурныя паразмернасці, але і большасць праяваў архітэктуру. Горад пачалі забудоўваць серыйнымі багатапавярхоўкамі. У часы незалежнасці не толькі знялі гэтую забарону, а і зрабілі норму пра абавязковае індывідуальнае праектаванне дамоў. Але ў сярэдзіне нулявых правіла скасавалі, дзеля быццам хутчэйшых тэмпаў будаўніцтва сацыяльнага жытла. І тут панеслося. Большая частка гораду за межамі другога транспартнага колу ператварылася ў філіял Фрунзенскага раёну. Зараз, апыніўшыся ў любым месцы сталіцы, вы з вялікай верагоднасцю пабачыце перед сабою багатапавярховыя слупы серыі М111-90. Адзіныя архітэктурныя адметнасці – дык гэта розныя фарбоўкі, пірамідкі ці іншыя формы на даху ліфтавых шахтаў і адлегласць між слупамі. Усё. Зараз МАПІТ пачаў будаваць ужо 18-павярховыя сцены у стылі маскоўскіх спальнікаў. Лічу, што гораду такая мікрараённая забудова толькі дадаст праблем у будучыні. Калі вам цікава сусветная практыка гарадскога планавання, то ў мяне ёсць дзве кніжкі бацькі новага урбанізму Яна Гейла. Пішыце каментары, калі вам цікавае відэа пра яго падыходы. А што вам падабаецца ў Менску? А што бесіць? Пішыце свае каментары і падпісвайцеся на канал Фактар горада. Да новых сустрэч!